Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Беларусь пачынае гандлёвую вайну з Китаем. Польша і Латвія забараняюць экспорт дарагіх аўтамабіляў у Беларусь, а пастаўкі беларускага каля ў Кітай упалі ўдвая. Заробкі ў Літве ў 5 разоў вышэйшыя, чым у Беларусі? Праверым. Ліміт на безмытныя пасылкі зніжаюць у 5 разоў, затое чарніла можна ввозіць без аніякіх мытаў. І Качанова. Качанова паднімае камволь, ён крыху упаў. Сядайце ямшэй і трымайцеся абавязкова за нешта моцнае. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Беларусь абвясціла вайну Китаю. Інакш не скажаш. На мінулым тыдні пастановою Совміну номер 185 урад Беларусі павялічыў утылізацыйны збор на імпартныя цягачы адразу ў 4 разы. Так, для рухавікоў Еўра-5 аўтамабіляў масою да 20 тонн збор быў 12 тысяч рублёў за адзінку, а стаў больш за 58 тысяч рублёў. Што гэта як не вайна? Прамысловыя чыноўнікі Беларусі ўжо больш як паўгода скардзяцца сваім расійскім таварышам на тое, што кітайскія грузавікі выцісняюць іх з расійскага рынку. А кажучы простай мовай, МАЗ меў перавагі супраць Сканіі, Вольва і Мерседесу хаця б у цане. Але кітайскім вытворцам супрацьпаставіць проста няма чаго. Расійцы не спяшаюцца сварыцца з Кітаем. Разумеюць, што можа выйсці сабе даражэй. І вось, каб не страціць хаця б роднага беларускага рынку, лукашэнкаўскі ўрад і ўвозіць гэткія аплаты. Пакуль дылеры кітайскай грузавой тэхнікі проста прыпынілі прыём замоваў. Але мне цікава, што будуць расказваць галоўчынка і кампанія, калі Кітай увядзе мыты супраць беларускага калію або малочных прадуктаў. Як ён будзе апраўдвацца? Дарэчы, калі верыць кітайскай статыстыцы, імпарт калію з Беларусі ў Паднябесную упаў першыя 2 месяцы гэтага года у 2 разы. Мы прайграем і канадскім, і расійскім прадаўцам. Часова? Пабачым. І гэта пакуль яшчэ без усялякіх мытаў і утылізацыйных збораў з таго боку. Літва думае над закрыццём яшчэ аднаго памежнага пераходу. Калі верыць прапагандыстам БТ, то адзіная прычына, каб літоўцы не ўбачылі беларускага росквіту. І такі эфект ёсць. Калі верыць дзяржаўнай статыстыцы, раней плынь літоўскіх гасцей з бязвізам была каля 25 тысяч асобаў на месяц. Цяпер каля 10 тысяч. Тым часам аэрапорты Літвы абслугоўваюць за месяц 500 000 асобаў. І куды ж яны ўсе лятаюць? Не ведаеце? І я не ведаю. Затое я ведаю сёе-тое цікавае пра літоўскую прамысловасць і параўнанне ёй з беларускую навозіць на вельмі сумныя развагі. Асабліва з гледзяча заробкаў. Няма ніякай прамысловасці ў Літве. Загубілі ўвесь савецкі патэнцыял і цяпер мыюць прыбіральні ў Еўропе. А па некалі росквітнай рэспубліцы вецер носіць абрыўкі газетаў. І рэдкія пажылыя літоўцы туляцца ў халодных халупах. Ды мараць. Вядома ж, мараць пра такое жыццё, як у Беларусі пры Лукашэнку. Але няма ні сілаў, ні грошаў. Каб... Добра. Далей прыдумайце нешта самі. Занадта гэтая карцінка не адпавядае майму уяўленню пра гэтую краіну, што займае недзе 40-е месца ў свеце сваім узроўнем развіцця эканомікі, ды індексам развіцця таго самага людскога патэнцыялу, там, дзе Беларусь мае недзе 60-е месца, з тэндэнцыяй да далейшага пагаршэння. Усё там у Літве нармальна з прамысловасцю. Яна большая і сур'ёзнейшая, чым у Беларусі. Не верыце? Ну, давайте прыгледзімся да 2 вельмі падобных прадпрыемстваў. Гомельскага дзяржаўнага заводу будматэрыялаў і заводу «Парак», размешчанага на ўскраіне Вільні. Абодва прадпрыемствы вырабляюць вельмі падобную прадукцыю. У першую чаргу уцяпляльнік, каменную вату. Але ў адным выпадку ўласнікам ёсць замежны фундатар. «Парак» – гэта фінскае прадпрыемства. У другім і ўласнік, і фундатар, вядома ж, беларуская дзяржава. Дзе сітуацыя лепшая? Інвестыцыі. У «Парак» было інвеставана каля 18 мільёнаў еўра. Дадзеных для Гомля няма, але на маю памяць у гэтую вытворчасць гадоў 15 таму было выкінута ніяк не менш за 14 мільёнаў еўра. Выручка. У Літве амаль 75 мільёнаў еўра. У Беларусі меней за 50. Прыбытак. У Літве, вядома, нармальна, крыху больше за 3 мільёны еўра.
У Гомлі таксама крыху менш, але тых самых 3 мільёнаў. Але гэта ў самы лепшы, 22 год. У 23-м абяцалі толькі 1 мільён. Затое ведаем колькасць працаўнікоў. У Літве 251 асоба. У Гомлі крыху больш за 830. Ну і вядома ж, заробак. Кіраўнік гомельскага прадпрыемства ганарыцца тым, што ў яго працаўнікі зарабляюць амаль 2500 рублёў на месяц. Гэта нешта каля 700 еўро. А што ў Літве? 3633 еўра. У сярэднім. Ну так, тут трэба адміністраваць падаткі. У Літве будзе нешта каля 2400 еўра на рукі. У Беларусі 600 еўра на рукі. Розніца ў 4 разы. У 4. Адкуль яна бярэцца? Ну як? На аднаго працаўніка выручка ў Літве 300 000 еўра. Ёсць чаго плаціць. У Беларусі крыху менш за 60 000 еўра. Розніца ў 5 разоў. Ці ёсць нейкая іншая прычына, акрамя розніцы ў кіраванні? Што думаеце? Напішыце ў каментарах. Вось такая яна, забітая літоўская прамысловасць. Вернемся да навінаў. А тым часам Польша забараніла завозіць у Беларусь легкавыя аўтамабілі з аб'ёмам рухавіка большым за 1,9 літра. Або даражэйшай за $50 000. Яе падтрымала Латвія. Літва пакуль не выказала свайго стаўлення. Завоз забаронены не цалкам. Але цяпер у пераганяльнікаў патрабуюць згоды вытворцаў на такі экспарт. Што адбываецца? Усё проста. Санкцыйная фортачка зачыняецца. 2 гады таму еўрапейскія вытворцы абмежавалі экспарт у Расію дарагіх аўтаў, але не зрабілі гэтага для Беларусі. І вось дык цуд. Пацякла паўнаводная аўтарака. Пра памер яе можна меркаваць з лічбаў. Даваенны аўтаэкспарт з еўразвяза был крыху вышэйшы за 300 мільёнаў еўра. У 2023 ён жа пераваліў за $2 мільярды. І гэтых аўтаў не назіраецца ў Беларусі. Яны ўсе там, за Смаленскам. Цяпер фортачка зачыняецца. Але ёсць пытанне, з якой прычыны на гэта пайшло 2 гады. Перакупнікі, вядома ж, знойдуць новы шлях, але ён будзе ўжо не праз Беларусь. І хачу звярнуць вашу увагу, вось гэтая транзітная плынь улічвалася ў беларускай статыстыцы. І ў экспарце, і ў імпарце. І дазваляла завышаць статыстычныя паказнікі на пустым месцы. І яшчэ крыху навінаў. Урад Беларусі засякрэціў пенсіі. Раней такая інфармацыя публікавалася штомесяц у статыстычных зборніках. І вось, гэты разгул дэмакратыі скончыўся. Цяпер пра дынаміку рэальных пенсіяў мы нічога не даведаемся. Няма інфармацыі, няма і праблемы. Ліміт на безмытныя пасылкі ў Беларусь зніжаецца з 1 красавіка ў 5 разоў. З 1000 до 200 еўра. Пастанова была прынятая даўно, але адкладалася некалькі разоў. І вось, з 1 красавіка увялі. Цяпер, калі вы замовілі пасылку цэной болей чым 200 еўра, калі ласка, 15% бюджэт. Затое, без гэтых вашых мытаў можна ўвозіць чарніла. Не, гэта не тое, пра што вы падумалі. Не пладова выгаднае віно, яго і айчыннага стае. Савет Еўразійскай эканамічнай камісіі знізіў стаўкі завазнога мытнага збору да 0% на вадкія чарніла для лёгкай прамысловасці. Дык вось, гэтая чарніла – гэта спецыяльная фарба для друку на тканінах, кубках, бейсболках ды іншай сувенірнай прадукцыі. Яна да гэтага часу не вырабляецца ні ў Беларусі, ні ў Расіі. Выданне «Беларусы і рынак» прааналізавала статыстыку працы прадпрыемстваў у студзені 2024 года. Вынік – прыбытак у эканоміцы абваліўся на траціну. І самае цяжкое становішча ў сельскай гаспадарцы. Там, без уліку датацый, палова галіны генеруе страты. Палова. Ну і наша сталая рубрика «Качанова». Наталья Івановна таксама перанялася стратамі ў прамысловасці і гэтым разам наведала нашае галоўнае прадпрыемства ў выпуску тканіны. Камволь. Хадзіла, зазірала ў вочы працаўнікам, чапала рукамі ўзоры гатовай прадукцыі і разважала пра тэрміновае нарошчванне экспарту і залучэнне на прадпрыемства моладзі. Ну, Наталья, я магу раскрыць вам сакрэт. Чаму моладзь туды, гэта...
не імкнецца. Адкрыйце спіс вакансій у Камволі. Там заробак ад 900 до 1200 рублёў. Гэта практычна ўтрая ніжэй, чым у сярэднім па Менску. З дадзеных за лютых 2800 у сярэднім. Вы каго чакаеце на Камволю за 900 рублёў? Наталья, Камволь – гэта яшчэ адзін магільнік народных грошай. Туды закапалі пад лозунгам мадэрнізацыі больш за 100 мільёнаў долараў і планавалі выпускаць 7 мільёнаў пагонных метраў тканіны. А выпускаюць 3. Адкуль жа там возьмецца эканоміка? Ці ўратуюць Камволь? Но я прапаную вам, дарагія гледачы, зірнуць на справаздачу наведвання Натальі Івановны гэтага прадпрыемства і самастойна адказаць на пытанне, ці могуць людзі вось у такіх гарнітурах кампетэнтна разважаць пра сучасныя рынкавыя тэндэнцыі ў гэтым сектары. Мне здаецца, герб Расіі пора мяняць. Надышоў час. Двухгаловы арол, які адсылае нас да старагліняных часоў, відавочна састарэў. Да і шчырае імкненне да ўсяго савецкага, сталінскага перыяда патрабуе адэкватнага адлюстроўвання ў дзяржаўных сімвалах. Вось толькі серп і молат над зямным шарам таксама не пасуюць. Да дзяржавы рабочых і сялянаў цяперашняя Расія зусім не падобная. Думаю, гэтыя прылады працы трэба замяніць адрэзаным вухам, скрыжаваным з кувалдаю ад ПВК Вагнера. І завершыць гэты насюрморт мусіць ядравая бомба ў палёце для паўнаты карціны. Думаеце, перегінаю? Ну давайте знойдзем на мапе якую-небудзь іншую краіну, у якой імкненне да беззаконня, гвалту, забойства сябе падобных узведзены ў ранг дазволенай і ухваленай ідэалогіі існавання грамадства. Можа, вы ведаеце? Мне да галавы прыходзяць нейкія выключна людажэрскія афрыканскія рэжымы. У якой краіне дзяржаўныя службоўцы могуць зняць на відэо, як затрыманаму адразаюць вуха і прымушаюць яго з'есці. Зняць, выкласці ў сеціва. І гэты абсалютны фашызм не стане прадметам тэрміновага разбору. Дзе такое магчыма? У якой краіне свету нейкаму, даруйце урку, дазволіць стварыць уласнае войска, дазволіць наймаць туды зэкаў, абяцаючы ім прэзідэнцкае памілаванне. І потым, калі гэтыя грамадзяне зробяць публічнае пакаранне смерцю дэзертіру з дапамогай кувалды, не асудзяць. А высокія дзяржаўныя чыны стануць падаваць такія кувалды ў якасці элегантнага прэзенту. Не мадэль зброі, з якой нехта ішоў у бой, здзейсніў подвиг. Каб жа, мадэль прадмету, з дапамогай якога без усялякага суда забілі беззбройнага і звязанага грамадзяніна сваёй жа дзяржавы. І сёння гэтай кувалды можна купіць адным клікам, у тым ліку і Беларусі. У якой краіне гэта магчыма? І ў якой краіне зорка тэлебачання, адна з самых прыкметных прапагандыстак, публічна прапануе бамбаваць ядравымі бомбамі тэрыторыю сваёй жа краіны. Ну вось проста уявіце, на амерыканскім тэлебачанні вылазіць нейкая мадам уся ў аўтазагары, ды прапануе абнуліць Аклагому. Маўляў, народу там мала, а да Венесуэлы з Кубаю в облака абавязкова даляціць. Праз колькі секундаў па яе прыехала б цудоўная карэта з адпаведнымі знакамі і адвезла б яе ў ціхае месца для прымусовага лячэння. І з якім імпэтам сам тэлеканал мусіў бы публічна адсурацца сваёй жа працаўніцы. І з якой хуткасцю разбегліся б рэкламадаўцы ад гэтага тэлеканалу. Гэта бяда. Здзяйсняючы угоду, аддаючы дзяржаве свае грамадзянскія правы за ілюзію бяспекі і сацыяльнага падтрымання, грамадзянін заўсёды будзе ашуканы. Правы знікаюць, бяспекі больш не робіцца, сацыяльнае падтрыманне растае, бо грошы заўсёды патрэбныя на нешта іншае, больш пільнае. А людзі пачакаюць. Атрут расцікаецца па вялізным цэле расійскай імперыі. І мы яшчэ не ў фінале працэсу. Я вельмі спадзяюся, я веру, што калі-небудзь, перажыўшы крызіс, магчыма распад, яна ачуняе, жахнецца зробленаму і спытае сама сябе. А што гэта было? Як гэта магло адбыцца з намі? І перажыве сваё пакаянне і ачышчэнне. Прыкметаў гэтаму пакуль не відаць. Але я спадзяюся. А пакуль страшна за радзіму, за беларусаў. Адзін неўдалы паварот гісторыі і ўся гэтая дрэнь з ракетамі,
кувалдамі і адрезанымі вушамі хлыне да нас. І ніякай абароны няма. Бо той, хто браўся абараняць, каму беларускія грамадзяне здалі свае правы за ілюзію стабільнасці. Ён прадаў іх Крамлю за працяг асабістай улады на нейкую колькасць гадоў. Беларусаў прадалі. Абараняць няма каму. Таму герб Расіі трэба мяняць, кувалды, адрезаныя вушы і бомбы. Але гэта ўсё яшчэ не наш герб. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.